Прадстаўнікі Беларусьбанк вышэйшай лігі развіталіся з вясной з шыкоўным салютам з галоў. Творчая група АБФ ФТБ сабрала лепшае са стрэлаў і ўклала з іх дынамічны чарт. На пятай пазіцыі більярдны ўдар Шахбоза Умарова, які паклаў мяч дакладна ў кут быццам у лузу. Чацвертая пазіцыя за Фрэнсісам Нархам. Легіянерскі стрэл зрабіў шэдэўральна прыгожым невялічкі рыкашэт. Трэці радок аддамо тандэму Анці-Шлісаковіч Шахцёра. Першы адрэзу перадачы аж на 5 абаронцаў мінскага «Дынама», другі выбітна перайграў Плотнікава. Віцэ-чэмпіёнам тыдня прызнаем Анатоля Макарова са Смалявічаў, што зняў павуцінне з брамы жодзінскага «Тарпеда». Нарэшце трыумфатар уікенда Міхась Башылаў з Белшыны. Ён так бахнуў па браме Славіі, што вушы заклала ажно ва ўсіх палішукоў.